Расійская нафтавая субсідыя. Усе ведаюць, што гэта асноўны рухавік дзейнай беларускай эканамічнай мадэлі. Расія ўзамен на паступовай саступкі беларускага суверэнітэту прадае Менску нафту з істотнай зніжкай. А Менск потым перапрадае нафтапрадукты, зробленыя з гэтай нафты, на захад паводле сусветных коштаў. З гэтых прыбыткаў потым фінансуюцца страты дзяржаўнай прамысловасці. Але ці толькі на дзяржаўныя патрэбы ідуць гэтыя палітычныя нафтавыя прыбыткі? Наше расследаванне выявіла схемы, з дапамогай якіх улады раздаюць прыбыткі ад дзяржаўнай нафтаперапрацоўкі асобам, набліжаным да Лукашэнкі. Колькі грошай яны уводзяць з дзяржаўнай скарбонкі і на якіх афшорных рахунках захоўваюць гэтыя багацці. Гэта перадача «Давайте разбирацца». З вами Станіслав Вашкевіч і Вольга Ратмірова. І сёння ў нашым выданні. Бенефициары нафтового офшору. Там случайных людей явно нет. Они были в числе той группы людей, которым власти доверяли выполнять такие сделки. Як бізнесоўцы, звязаныя з сям'ёй Лукашэнкі, зарабляюць на інтэграцыйных дамоўленасцях паміж Масквой і Менскам. Панама, Виргинские выспы, швейцарские номинальные властники. Эта компания в Виргинских островах владела компанией Unitrade. Она действует в секторе нефтепродуктов. Як ідзе атачэнне Лукашэнкі, хавае свае багацці і ці дзейнічаюць абвешчаныя супраць іх санкцыі. Беларускі замежны гандаль, на першы погляд, прыблізна раўнамерна размеркаваны па ўсіх частках свету. Траціна экспарта ідзе ў краіны СНД, траціна на захад, а рэшта ў краіны так званай дальняй дугі. Але на самай справе гэтая збалансаванасць ілюзорная. Беларускія пастаўкі ўкраіны еўразвязу на 80% складаюцца з нафтапрадуктаў. Рэнтабельным экспарт нафтапрадуктаў для Беларусі можа быць толькі пры адной умове, калі нафта для перапрацоўкі пастаўляецца па коштах, якія значна ніжэй за рынкавыя. Як толькі Масква скасуе палітычную зніжку на пастаўкі ў Беларусь нафты, імгненна знікне заходні напрамак экспарту. Начнем с МВФ. Он исследовал период с 2005 по 2015 год включительно и пришел когда-то к выводу, что Беларусь получила скрытых и явных субсидий в нефтегазовой сфере, то есть в энергетической, иными словами, на сумму 106 миллиардов долларов в эквиваленте. Экспортныя мыты нефармальна называюць падаткам на звышпрыбыткі нафтавікоў. Але расійскія нафтавікі не хацелі дзяліцца звышпрыбыткамі з дзяржавай і шукалі спосаб пазбегнуць гэтых выплат, у тым ліку праз Беларусь. Вот эта разница между, как говорится, ценой нефти за минусом экспортной пошлины и продажей уже по нормальным экспортным мировым ценам нефтепродуктов, изготовленных из этой дешевой российской нефти, давали вот эти супер как раз результаты в 2008 году и в 2012 году, когда эта сумма там достигала аж вот почти 13 миллиардов. Это сумасшедшие деньги долларов. Пазней была створана беларуская нафтавая кампанія. Гэта дзяржаўны беларускі трэйдер, які закупае усю нафту для Беларусі і потым цэнтралізавана прадае вырабленыя з яе нафтапрадукты на экспорт. Вся отрасль, в принципе, как бы под покровительством государства, я бы сказал. Ведь, БНК то же самое, там эта самая структура. Беларусьнефть тоже государственная компания, там большая. Рынок, заводы государственные, то есть эта структура, в принципе, находится под крылом государства. Доля частных компаний там, и частных заправок не сильно большая. Квоты на пастаўкі нафты і яе цана вызначаюцца штогод міжурадавымі пагадненнямі, так званымі двухбаковымі энергетычнымі балансамі. Вось толькі ў гэтай дзяржаўнай манаполіі Александр Лукашенко выразаў дзірку для некалькіх набліжаных да сябе бізнесоўцаў. Рынок нефти, он какой? Он, с одной стороны, он биржевой, да, есть вроде котировки, понятные цены. С другой стороны, он, скажем так, политизированный. Потому что в Беларуси нефти нету. Договоренности на политическом уровне высоком договорятся. Беларусь покупает нефть по льготным ценам. Когда у тебя есть льготная цена, чтобы получить ее себе, ты должен с кем-то договориться. Соответственно, в этот клуб любителей получить квоту, разрешение входят какие-то определенные люди. То есть там случайных людей явно нет. Соответственно, они были в числе таких, я думаю, что той группы людей, которым власти доверяли выполнять такие там
скажем, сделки, операции, бизнес вести. Яшчэ адна схема, якую ўлады аддалі ўжо пераважна ў рукі прыватнікаў, гэта рээкспарт праз Беларусь расійскіх нафтапрадуктаў. Яны пастаўляліся ў Беларусь пры ўмове выкарыстання выключна ўнутры краіны. Але мясцовыя дзялкі маркіравалі іх як растваральнікі, разбаўляльнікі, змазачныя матэрыялы і біядызель. Усе гэтыя катэгорыі тавараў не падпадалі пад вывазное мыта на нафтапрадукты, а значыць, незаконны рээкспарт паводле гэтай схемы даваў вялікія звышпрыбыткі. Схема працавала з 2007 па 2009 гады. А потым з 2011 па 2012. Яе абарот складаў некалькі мільярдаў долараў на год. Близкие там, к властям, бизнесмены, вся эта публика, там, кто имел доступ, опять же, к этим возможностям, был просто реэкспорт российских нефтепродуктов под видом так называемых разбавителей, растворителей, по которым просто не полагалось платить пошлину, вот и все. Если Россия, то есть в этом были замешаны как белорусские, так и российские бизнесмены, которым это было достаточно выгодно. От этого нес потери в большей степени российский бюджет. Поэтому и схему прекратили. Страты, аднак, нес не толькі расійскі бюджэт, але і беларускі. А калі дакладней, Менск недаатрымліваў падаткаў з гэтай схемы. Як падлічыла выданне навіны.by, экспартныя кошты на растваральнікі-разбаўляльнікі былі амаль на траціну меншымі за кошты светлых нафтапрадуктаў, калі яны экспартаваліся афіцыйна. А гэта значыць, што падатковая база, або іншымі словамі прыбыткі, з якіх у беларускі бюджэт выплочваліся падаткі, заніжаліся прынамсі ўдвая. Рэшта выводзілася за мяжу. Чаму ўлады дазваляюць такія схемы ў галіне, якую цалкам кантралююць самі, і дзе б маглі збіраць усе прыбыткі на карысць дзяржавы? Если мы говорим про рынок нефти, да, какой он, да, возможно ли там какие-то коррупционные истории? Ну, конечно, возможно. Тебе дают льготу, какую-то преференцию. Чтобы получить эти преференции, ты должен, как человек, который распределяет эти преференции, каким-то образом убедить, доказать, уговорить, чтобы он именно тебе дал эту квоту. Да, то есть, как там можно лучшего убеждения, чем материального, мне кажется, еще никто не придумал. Пры гэтым перыядычныя крымінальныя справы ў гэтай галіне не перакрываюць доступ прыватнікам у гэты бізнес. Так было, напрыклад, у 2013 годзе, калі сілавікі арыштавалі намесніка старшыні Белнафтахіму Владимира Волкова. Была же история с Волковым зампредом, это вот нашумевшая история, когда его судили, там было... И там попались многие бизнесмены, вот эти, которых я вам называл. То есть эти примеры были. То есть это подтверждает, что эта история есть. Просто где-то, я думаю, что закрываются глаза, потому что это... Я думаю, что здесь есть и покровительство силовых структур в таком бизнесе. Я думаю, тут без этого не обходится. Хто ж гэтыя абраныя людзі, якім Александр Лукашенко давярае распараджацца часткай нафтавых прыбыткаў замест дзяржавы? БНК, он как государственная компания, да, она основной игрок, список актер, но есть же еще много там частных достаточно, немного частных компаний. Там те же Энергоойл, допустим, да, там Интерсервис, там Славнефтехим, тот же. 11-й, наверное, 12-й год, когда были все растворители, там был чуть другой один расклад. Допустим, был тандем, например, Чиж, Алексин, еще вместе работали, а потом у них случился развод. И сейчас уже Чиж не сильно представлен. У него там какие-то заправки есть, но я, по крайней мере, не слышал, чтобы он там сильно представлен. Был и большой игрок, и чтобы ему какие-то квоты давали, здесь выделяли большие именно на поставку нефтепродуктов. Сейчас на сцену там вышли там Алексин, тот же Воробей. Воробей там раньше, допустим, работал Шакутиных с тех времен. Сейчас они уже как бы пораздельные. Гуцериев остался во влиянии своем. Адзін з пералічаных бізнесоўцаў Мікалай Верабей атрымаў нядаўна манаполію на транзіт праз Беларусь у Украіну расійскага вугля. Итак, што мы высветлілі на гэтым этапе досведу? Частка прыбыткаў з беларускага нафтавага афшору ідзе не дзяржаве, а абранаму колу дзялкоў, набліжаных да Александра Лукашэнкі. Гэтыя бізнесоўцы не прыносяць ніякай дададзенай вартасці ў працэс. Перапрацоўчыя магчымасці належаць дзяржаве. Ільготныя кошты на нафту для іх таксама выгандлёвая дзяржава. То бок Лукашенко проста бярэ частку дзяржаўных даходаў і перадае іх некаторым набліжаных да сябе асобам.
На тему того, як атачэнне Александра Лукашэнкі выводзіць грошы ў афшоры, мы правялі цэлы шэраг расследаванняў, якія вы ўбачыце ў найбліжэйшыя тыдні. А першым з іх мы выбралі некалі самага уплывовага нафтавага барона Беларусі, які звязаны не толькі з дзяржаўнай сістэмай, але непасрэдна і з сям'ёй кіраўніка краіны. Гаворка пра менш вядомага сёння і многімі верагодна падзабытага Анатоля Тарнаўскага, які падняўся на вяршыню беларускага нафтавага бізнесу ў нулявых. В те времена, конечно, Тарнавский был одним из топ-топов и поставщиков, и там ключевых игроков. Была компания «Славнефть», и этот Тарнавский был, по-моему, первым вице-президентом. Там был этот Гуцериев еще с тех времен. Они делали модернизацию на Мозыре. У 2002 годзе, калі кантроль над Слаўнафтай перайшоў да расійскіх прыватных нафтавікоў, Тарнаўскі стаў самастойным гульцом на беларускім рынку нафтапрадуктаў. І з цягам часу яго структуры сталі найвялікшымі падаткаплатнікамі ў беларускі бюджэт пасля двух дзяржаўных нафтаперапрацоўчых заводаў. С тех пор у них появилась эта компания Юнивест М. Это были нулевые года. Ну и потом у них все было вверх пошло, у них поставки через Беларусь были по этим связям. Поставляли сюда нефть на переработку, зарабатывали на поставках, продаже потом нефтепродуктов. Те легкие или там деньги они вкладывали в белорусскую недвижимость, белорусские предприятия инвестировались. Найбуйнейшы праект Тарнаўскага на сённяшні дзень – гэта забудова жылога раёну ў Калодзішчах. Праект першапачаткова называўся «Ноттынгем» і меў выконвацца супольным прадпрыемствам, якім валодалі структуры Тарнаўскага і прэзідэнцкі спартовы клуб, якім кіруе Дмітрый Лукашенко, сярэдні сын прэзідэнта. Жонка Дмітрыя, Ганна Лукашенко, працавала ў адной з кампаніяў Тарнаўскага «Юнівест М». Велізарны надзел дэфіцыйнай прысталічнай зямлі пад забудову яны атрымалі адмысловым указам Александра Лукашэнкі. Потом они начали здесь большую застройку, каскад построили большой, да, там были еще какие-то участки земли, там еще были ряд объектов коммерческой недвижимости они получили. Невестка Лукашенко у них работала, я думаю, что одна из причин, почему попали туда под санкции. Ну, плюс опять же, спонсировались президентский спортивный клуб. Санкцыі еўразвязу прычынілі істотныя нязручнасці дзелавому партнёру сям'і Лукашэнкі, паўплываўшы на яго бізнес у Расіі. Там ён спрачаўся са сваім былым партнёрам Алексеем Лакціёнавым за кампанію «Нафтатранс», якая кантралявала перавалку чачэнскай нафты. Тарнаўскі выйграў суд на Кіпры, дзе былі зарэгістраваныя афшорныя ўласнікі «Нафтатрансу», але выгоднае для яго рашэнне было адменена, бо санкцыі еўразвязу забаранялі любыя транзакцыі, у якіх Тарнаўскі быў бы бенефіцыярам. Але як выявіла наше расследаванне супольна з міжнародным цэнтрам расследаванняў карупцыі і арганізаванай злачыннасці, санкцыі не заўсёды апыналіся дзейнымі супраць гаманца Лукашэнкі, як яго называла Еўракамісія. Это совместное расследование Белсата и LCCIP, и суть его в утечке документов в Panama Papers, потому что те документы, которые мы там нашли, из них видно, что очень интересный процесс происходил именно в отношении Анатолия Тарнавского и с ним связанных бизнесов, офшорных бизнесов, если так. И что мы видим, что есть возможность и вероятность, что случилось, это был обход санкций. Расследаванне стало магчымым дзякуючы панамскім дакументам, доступ да якіх далі Süddeutsche Zeitung і міжнародны кансорциум журналістскіх расследаванняў. Panama Papers — это огромный слив информации из уже не действующей панамской компании Mossack Fonseca, которая предоставляла всякие услуги для разных богатых людей всего мира. Это открывание офшорных компаний, владение ими, изменения в контроле, в всякие контракты. Они делали почти все, что нужно для офшорного бизнеса. Паводле беларускай афіцыйнай статыстыкі, адзін з найбуйнейшых атрымальнікаў беларускіх нафтапрадуктаў – гэта Вялікая Брытанія, хаця насамрэч істотных аб'ёмаў беларускіх нафтапрадуктаў там не назіраецца. Насамрэч, Англія з'яўляецца міжнародным лагістычным цэнтрам для марскіх грузаў, у прыватнасці нафтавых.
Адтуль дробныя партыі розных дастаўцаў, якія паступаюць з неглыбокіх партоў Балтыі, згружаюцца ў супертанкеры, якія развозяць прадукт за акіяны. Мазут традыцыйна ідзе ў Сінгапур, бензін або ў Лацінскую Амерыку, або ў Штаты. Дызельнае паліва па моры ў Польшу і Нямецчыну. Мы працуем з буйнымі сусветнымі трейдерамі. Яны практыкуюць у партах узбуйнення партыі нафтапрадуктаў. Бывае, мяняюць кірунак у партах, таму мы можам нават і не ведаць, куды нашы нафтапрадукты сыходзяць. Менавіта таму ў Брытаніі зарэгістраваная дачынная кампанія беларускай нафтавай кампаніі. Там жа знаходзяцца і невядомыя раней шырокаму колу грамадскасці афшорныя фірмы, якія займаюцца гандлем нафтапрадуктамі ў інтарэсах бліжняга кола Александра Лукашэнкі. Частку з гэтых фірмаў знайшоў рэдактар міжнароднага цэнтру па супрацьдзеянні карупцыі і арганізаванай злачыннасці, кіраўнік літоўскага парталу Сіена Шарунас Чарняўскас і звярнуўся да Белсату, каб правесці супольнае расследаванне знойдзеных матэрыялаў. Что мы нашли, что в файлах Mossack Fonseca были как минимум 4 компании, связанные с Анатолием Тернавским. И самая интересная история происходила с одной из этих компаний. Roping Marketing была зарегистрирована на Виргинских островах. Эта компания в Виргинских островах владела сейчас уже не работающей компанией в UK, которая называется Unitrade. Информации про эту компанию не так и много. Что мы знаем, что она действует в секторе нефтепродуктов. Ну, тот же сектор, из-за которого Анатолий Тарнавский был селебрити в Беларуси. Unitrade быў зарэгістраваны ў Вялікай Брытаніі і паказваў, што гадовыя прыбыткі да $500 000 на год. Гэта, як ужо гаварылася, адна з шэрагу афшорных структураў Тарнаўскага. Штопраўда, ён валодае яшчэ кампаніяй «Руно» ў Расіі, якая займаецца оптавым гандлем нафтапрадуктамі, таму няма 100% упэўненасці, што Unitrade назапашваў прыбыткі ад прадукцыі менавіта беларускіх НПЗ, а не расійскіх. Хаця назва Unitrade і сугучная з фірмамі менавіта беларускага холдынгу Тарнаўскага – Юнівест, Юніс, Юнівест, Будінвест. Але далейшая гісторыя, звязаная з Беларуссю, ужо дакладна і непасрэдна. В 2012 году, в апреле, Евросоюз наложил санкции на Тарнавского. Прычына санкцыяў была набліжанасць Тарнаўскага да сям'і Лукашэнкі, якога Еўразвяз такім чынам хацеў змусіць умерыць рэпрэсіі супраць палітычных апанентаў. Праз 2 тыдні пасля таго, як Тарнаўскі патрапіў пад санкцыі, швейцарская фірма Stevel Management, якая прадстаўляла яго інтарэсы, звярнулася ў Mossack Fonseca з просьбай памяняць уласніка кампаніі Roping Marketing на Віргінскіх выспах. Да просьбы была далучаная адмысловая умова. Mossack Fonseca павінен быў зарэгістраваць здзелку так, каб дата на ёй стаяла не тады, калі яна насамрэч адбылася, праз 2 тыдні пасля ўвядзення санкцыяў, а заднім чыслом, за 2 тыдні да ўвядзення санкцыяў. Уласніка памянялі адну панамскую кантору на іншую. Падобна таму, што папярэдняя панамская афшорка уласнік Roping Marketing засвяцілася сваімі сувязямі з Тарнаўскім, а значыць, дачынная кампанія Roping, згаданая ўжо брытанская Unitrade, што гандлявала нафтапрадуктамі, магла патрапіць пад санкцыі. Але дзякуючы падлогу з перарэгістрацыі уласніка заднім числом не патрапіла. Меняние документов на заднее число – это очень часто индикация финансовых преступлений. Як выявілася пазней, гэтая віргінская Roping Marketing, якая валодала брытанскай Unitrade, належала Наталлі Тарнаўскай, верагодна, дачцэ згаданага бізнэсоўца. А сам Анатоль Тарнаўскі меў даверанасць на тое, каб чыніць любыя аперацыі ад імя гэтай кампаніі. Са злітага ліставання паміж супрацоўнікамі Mossack Fonseca бачна, што яны ведалі пра сувязь Тарнаўскага з Roping Marketing. У выніку дачынная структура Roping Marketing, брытанская Unitrade, так і не пацярпела ад абмежаванняў, якія Еўразвяз увёў супраць Тарнаўскага. Весь этот мир офшорных компаний есть очень-очень полезен именно в таких случаях, когда нужен обход санкций. Потому что правосудие в таких странах, как Виргинские острова, Белиз и так далее, у них почти нет инструментов достать достоверную и настоящую информацию про то, кто владеет одной или другой компанией. То, что будут заморожены все активы, этого вероятность, по-моему, нулевая. Наложение санкций и их использование – это две совершенно разные вещи.
Чтобы санкции сработали, нужно, чтобы работали правоохранительные органы, нужно доставать достоверную информацию и доставать эту информацию вовремя. Эфектыўнасць будучых персанальных санкцыяў супраць гаманцоў Лукашэнкі можа залежаць ад таго, наколькі ўлады Швейцарыі, Вялікай Брытаніі і Еўразвязу адрэагуюць на нашае расследаванне і ці панясуць Анатоль Тэрнаўскі і яго швейцарскі прадстаўнік Stable Management адказнасць заднім числом за ўхіленне ад санкцый пры дапамозе подлогу. Итак, что мы высветлілі па выніках нашага доследу? Інтэграцыйныя дамоўленасці паміж Масквой і Менскам скіраваныя не толькі на субсідаванне неэфектыўных галінаў беларускай эканомікі, але яшчэ і на ўзбагачэнне дзялкоў затачэння Александра Лукашэнкі, якія звязаны з яго сям'ёй дзелавымі сувязямі. Ад гэтых схемаў церпіць як расійскі, так і беларускія бюджэты, а прыбыткі выводзяцца ў афшоры пры непасрэдным спрыянні афіцыйнага Менску. Як мы ўбачылі з нашага расследавання, санкцыі могуць абыходзіцца пры дапамозе таго, што выглядае як падлог і махлярства з боку кампаній, якія абслугоўваюць афшорныя рахункі атачэння Александра Лукашэнкі на захадзе. Як яшчэ і дзе яшчэ яны трымаюць свае грошы, уведзеныя ад беларускай скарбонкі, глядзіце ў нашых наступных расследаваннях. Новые расследования Белсату у программе «Давайте разбираться» вы можете поглядеть таксама на Smart TV и у группах Белсату на Ютубе ды социальных сетках.